Добрый вечер, шановное господарство. Россия подоўжыць тэрмін выкарыстання крэдыту для Астравецкай АЭС, а Беларусі скасуюць запазычанасць на 600 мільёнаў долараў. Так цвердзяць крыніцы агентства «Интерфакс». Іншыя важныя навіны ўжо зараз у аб'ектыве. З вами Вітаўт Ціўчык. Запрашаю. Змаганне з нябачным ворагам. Беларусы дапамагаюць медыкам і камунальнікам. Не хватает у них ни рук, порой, наверное, и средств не хватает. Считаю своим долгом помочь. Улады адказваюць на супраціў. Лідараў берасцейскіх пратэстаў асудзілі на арышт. Выйдем, опять возьмем мегафон и опять будем выступать. Вакацыі скончыліся, але не ўсе бацькі адпусцілі сваіх дзяцей. В стране такая обстановка, куда я отправлю? Эпідэміялагічная абстаноўка дазваляе правесці вайсковы парад. Так вынікае з адказу Міністэрства абароны на петыцыю, якую падпісалі амаль 7,5 тысячаў беларусаў. Між тым, Мінздароўя ўсё ж такі падало афіцыйныя лічбы па новых выпадках COVID-19. За апошнія 3 дні амаль 1500. Адначасова ўпраўленне па ахове здароўя віцебскага аблвыканкаму прызнала, яшчэ некалькі дзён таму ў горадзе шпіталізоўвалі па 300 пацыентаў з пнеўманіямі за сотні. Ірына Дарафійчук. Дзве рады прыступкі, парэнчы ды паштовыя скрынкі, апрацаваць дэзінфекцыйным сродкам усё, да чаго можа дакрануцца чалавек, уваходзячы ў дом. Актывіст Магілёўскага цэнтру гарадскіх ініцыятываў Кірыл Дарашенко запрапанаваў сваю дапамогу жыллёва-эксплуатацыйнаму ўпраўленню гораду ў дэзінфекцыі пад'ездаў і дзіцячых пляцовак. Откройте, пожалуйста, обработка подъезда. Жыхары на з'яўленне чалавека ў касцюме і з пульверызатарам рэагуюць станоўча. Подъезды, я думаю, нужно обрабатывать хотя бы элементарно. То есть дома-то уже сами будем обрабатывать, а подъезды, я считаю, обязательно нужно. Дальше этого мы не хотим. И спасибо большое. К нам еще не приходили, но у нас новый район. Возможно, пускай бы пришли, потому что дети гуляют. В основном люди не одевают маски. Надо регулярно вообще обрабатывать, не только во время этой пандемии. У Кірыла свая клінінгавая фірма, якая, між іншага, дае паслугі дэзінфекцыі. Таму ёсць і неабходнае прафесійнае абсталяванне і сертыфікаваныя сродкі апрацоўвання. ЖЭУ, конечно, нужна помощь. И не только моя, потому что, один человек, сколько я могу? 11, 15 домов в день обработать. ЖЭУ нужна материальная помощь в плане закупки защитных костюмов, респираторов, потому что обыкновенная повязка не подойдет. Ну и распылители, потому что тем, что я вижу, чем они работают, это слабо эффективно. Не з дзяржаўнага бюджэту ў значнай ступені забяспечваюцца неабходнымі больніцы. 700 тысяч рэспіратараў перадалі медыкам прадстаўнікі беларускіх IT-кампаніяў ІПАМ і Оргеймінг. Пра гэта Міністэрства здароўя паведамляе на сваім тэлеграм-канале. А вось пра колькасць зарэгістраваных выпадкаў каронавіруснай інфекцыі ведамства маўчала ўсе выходныя, пасля таго, як у пятніцу афіцыйны лік новых выпадкаў перавысіў 5000. У звестках за суботу і нядзелю ўжо не ўлічвалі тых, хто на амбулаторным лячэнні, а сённяшнія афіцыйныя лічбы апублікавалі толькі ў другой палове дня. 6264 станоўчыя вынікі тэстаў, 51 смерць пацыентаў з выяўленай інфекцыяй. Я сейчас не вижу, что мы в чем-то ошиблись. Кіраўнік краіны лічыць сваю тактыку змагання з каронавірусам правільнаю. Беларусь, у адрозненне ад суседніх краінаў, не закрывала межаў, не ўводзіла каранціну, не забараняла масавых імпрэзаў, у тым ліку спартовых і рэлігійных. А паводле адной з версіяў, каронавірус на Віцебшчыну маглі прывезці наўпрост з Італіі. Болеют семьями, партиями, а как послушаешь, у нас вообще фактически мы не болеем. Так что информация у нас крайне скудная. По мнению президента, по-моему, мы каким-то образом больше защищены. И, по-моему, это больше наигранная какая-то политика идет. А вот почему-то там наверху об этом не задумываются, не знаю. Хотя на местах, я вам скажу, серьезно, очень приятно. Вот некоторые органы власти самостоятельно принимают более жесткие меры какие-то. Выживем, значит, правильно. Не выживем, значит, неправильно. Паводле указу мітрапаліта Паўла ў Жыровіцкай духоўнай семінарыі часова змяніўся кіраўнік. Рэктара установы архіепіскапа Гурыя шпіталізавалі. Ён цяпер у рэанімацыі. У семінарыі створаны надзвычайны штаб, арганізоўваецца дэзінфекцыя памяшканняў і уладкоўваецца інакш побыт выкладчыкаў і навучэнцаў. Ірына Дарафійчук, Белсат.
Толькі кожны трэці беларускі школьнік прыйшоў сёння на заняткі ў першы навучальны дзень пасля працяглых веснавых вакацыяў. Найменш у сталіцы. Пра гэта парталу Тутбай паведаміла Міністэрства адукацыі. На загад кіраўніка краіны ад панядзелка дзеці могуць вяртацца на заняткі са згоды бацькоў. Тэму працягне Галіна Абакунчык. У першакласніка Сямёна Печанко веснавыя вакацыі доўжыліся месяц. Адміністрацыя школы ў Заслаўі дазволіла дзіцячы адпачынак на тыдзень раней у звязку з распаўсюдам каронавіруса. Цяпер Сямён распачаў 4-ту чвэрць разам з іншымі аднакласнікамі, але на рашэнне бацькоў не ў школьным класе, а ва ўмовах дыстанцыйнага навучання. Это не вина школы. Школа, я переконана, не павінна ў такой ситуации працаваць. Она павінна быць зачынена. І там у такой установе просто немагчыма до конца забяспечыць все вось гэтыя каранцінныя, не каранцінныя, ну, абмежавальныя меры, каб вось гэтую перадачу, магчымую перадачу інфекцыі, каб скасаваць цалкам. А калі яе немагчыма скасаваць цалкам, ну, это значыць рызыка. Сямён Печанко сцвярджае, што сын без праблемаў засвойвае навучальную праграму. Пасля 3-тыднёвых вакацый у Беларусі аднаўляецца традыцыйны навучальны працэс. Ужо ў першы дзень некаторыя бацькі выправілі сваіх дзяцей у школы, але такіх няшмат. Меркаванні бацькоў пра навучанне ў школьных класах подзяліліся. Мы хотели сразу с первой недели, как только каникулы закончились, сразу вести ребенка в школу. Поэтому ждали, когда уже откроется школа. Вот только вижу старшеклассников. Я думаю, старшеклассникам надо, потому что им надо сдавать экзамены. Но малышей, вот у меня второклассники, думаю, можно оставить дома. Ребенку, конечно, сложно будет учиться дома на дистанционном, хотя 1 класс можно было бы оставить, ну, решили пока вот отправить его в школу. В стране такая обстановка, куда я отправлю? Заявление носил. Детей вообще я не видел. Может, учителя, там 2-3 человека ходят и все. Все в респираторах, в масках. Настаўнікі школы нумар 159 выказваюцца за навучальны працэс, але хвалююцца таксама і з прычыны адкрыцця школы. На пачатку красавіка іхная калега захварэла на коронавірусную инфекцию. Школу вымыли. Все, в каждом классе у нас дезинфицирующие есть всякие растворы для рук. У детей стоят, мы закупили. Все вымыто, вычищено, дети в масках. Учителя старше 60 тоже. Калі улічыць, што ва ўсіх астатніх дзяржавах карантин, то, может, трэба было пешей посидеть. Обучение дистанционное не так развито, возможно. То есть нужны какие-то объяснения, какая-то помощь. То есть обучение должно быть в любом случае, только как его проводить сейчас не очень понятно. І бацькі і настаўнікі заяўляюць пра немагчымасць утрымання захадаў бяспекі, рэкамендаваных Міністэрствам адукацыі. Рассаджваць дзяцей па адным, не дакранацца адно да аднаго, насіць маскі, а таксама навучаць дзяцей і ў школе, і дома адначасна. Гэта немагчыма паўнавартасна вучыць дзяцей, якія прыйшлі ў школу, а потым тым жа дзецям даваць індывідуальнае навучанне, як яны назвалі, не дыстанцыйнае, а індывідуальнае навучанне. Гэта фактычна рэпетытарства. Найбольш прыдатным выйсцем з надзвычайнага становішча шмат якія адмыслоўцы называюць дыстанцыйнае навучанне. Дзяржава ухілілася, яна пабаялася назваць гэта дыстанцыйным навучаннем, арганізаваць яго, і таму што яна б была, каб яна гэта абвесціла, яна павінна была хоць крышачку забяспечыць настаўніка інструментамі, методыкамі, дапамагчы яму. Зараз проста пусцілі праблему на самацёк. Наша адукацыя не кіруецца ні Міністэрствам адукацыі, ні дзяржавам, ні мясцовымі органамі ўлады, нікім. 4-та чвэрць працягнецца да 30 траўня. Вучыцца школьнікі будуць паводле скарочанай праграмы. Галіна Абакунчык, Белсат. Некаторыя дзяржавы асцярожна ідуць на паслабленне каранцінных захадаў, як, напрыклад, Паўднёвая Карэя, дзе цягам месяца колькасць актыўных захворванняў на COVID-19 знізілася з 7 да 2,5 тысячаў. А вось у Злучаных Штатах, дзе сітуацыя пакуль пагаршаецца, у шэрагу гарадоў выбухнулі пратэсты супраць жорсткай самаізаляцыі. Што адбываецца ў розных кутках свету? Ігар Кулей. Усё больш краінаў у свеце адмяняюць частку каранцінных абмежаванняў. У Паўднёвай Карэі пасля месяца суворага каранціну улады адкрылі паркі і зоны грамадскага адпачынку. Пры захаванні высокіх стандартаў санітарыі адкрыцца могуць прыватныя вучэльні і бары. Дазволена нават гуляць у камандныя гульні, пры ўмове, што яны адбываюцца без гледачоў. Новыя правілы будуць дзеяць да 5 траўня, пасля чаго улады пастановяць, ці можна здымаць наступныя абмежаванні.
Я прошу вас и надалей выконваць правілы сацыяльнага дыстанцыянавання, каб усе высілкі дзеля абароны нашых сем'яў і нашага грамадства не былі марныя. Незважаючы на рэкордную для Польшчы дзённую колькасць новых інфікаваных 545 асобаў, зафіксаваную учора, ад сёння у нашай заходняй суседцы зноў адкрытыя паркі і лясы. У крамах і месцах рэлігійнага культу адначасова могуць перабываць большая колькасць асобаў. Такія паслабленні будуць дзеяць сёння яшчэ ў шэрагу еўрапейскіх краінаў: Нямецчыне, Чэхіі, Францыі ды Нарвегіі, дзе нават адчыняцца дзіцячыя садкі. Аўстрыя, якая першай у Еўропе змагла пераламіць сітуацыю з каронавірусам, рыхтуецца да адкрыцця турыстычнай галіны яшчэ ў траўні. Але добрая навіна не выклікае аптымізму ў прадстаўнікоў бізнесу. Ситуация для нас катастрофичная. Тяжко планаваць нешта на будучыню. Нам кажуць, што ўжо 15 траўня мы зможам зноў працаваць. Але мы дагэтуль не ведаем, на якіх умовах. Італьянскі бізнес толькі марыць пра нават такі абмежаваны аўстрыйскі варыянт вяртання турыстычнай галіны да працы. У Італіі пік захваральнасці на COVID-19 ужо мінуў, але лічба новых інфікаваных штодня трымаецца на ўзроўні 3000. Бізнес-асацыяцыі папярэджваюць, толькі ў адным рэгіёне Эмілія-Раманья страты прадпрымальнікаў у 2020 годзе складуць прыблізна 2 мільярды еўраў. Самае важнае – гэта ўратаваць сезон. Нават нейкі скарочаны варыянт з нейкай больш позняй даты, але важна яго захаваць. У Злучаных Штатах, дзе лічба інфікаваных ужо большая за 750 тысячаў, а колькасць смерцяў большая за 40 тысячаў, нарастае напружанне паміж уладамі, якія ўвялі каранцін, і амерыканцамі, якія патрабуюць яго хутчэйшай адмены. Пакуль у ахопленым інфекцыяй Бостоне людзей заклікаюць не выходзіць на вуліцы, у Вашынгтоне, Денверы, Фініксе ды іншых гарадах пратэстоўцы выходзяць з патрабаваннем змякчыць рэжым самаізаляцыі. Надышоў час, калі ўлады павінны дазволіць нам, дарослым, прымаць рашэнне адносна нашага бізнесу. Хтосьці хоча адкрыцца, калі так, няхай адкрываецца. Калі людзі хочуць карыстацца паслугамі такіх фірмаў, няхай карыстаюцца. Трэба працягваць практыку сацыяльнага дыстанцыявання, але мы хочам, каб бізнес працаваў. Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп пераконвае, што перамовы з апазіцыйнай партыяй дэмакратаў амаль завершаныя, ды новы пакет захадаў для стымуляцыі эканомікі і дапамогі прадпрымальнікам падпішуць неўзабаве. На поўдзень панядзелка колькасць зарэгістраваных у свеце асобаў з каронавіруснай інфекцыяй наблізілася да 2,5 мільёнаў, з чаго 636 тысячаў вылікаваліся, а 166 тысячаў памерлі ў выніку хваробы. Ігор Кулей, Белсат. Па 15 сотняў арышту праціўнікам запуску акумулятарнага заводу iPower пад Берасцем. Блогера Александра Кабанова і актывіста Змітра Андрасюка асудзілі за арганізацыю і ўдзел у несанкцыянаванай масавай акцыі адпаведна. Рашэнне прынялі суддзі Ленінскага раёну Берасця Дмітрый Шурын і Дмітрый Куроўскі. Это никак не останавливает, абсолютно. То есть, есть такое понятие, как немножко закалить свой характер. Это одна из закалок, тем более, что там страшно ничего нету, поэтому все нормально. Выйдем, опять возьмем мегафон и опять будем выступать. Таксама сёння меў адбыцца суд над яшчэ адным праціўнікам акумулятарнага заводу Дмітраем Бекалюком. Аднак разгляд справы перанеслі на паслязаўтра. Чем ближе крах империи, тем безумнее приказы. Но причине показали, что они готовы бороться до конца. И мы победим. Дмітрая Бекалюка затрымалі ў пятніцу ўвечары. На наступны дзень у ізалятар трапілі ўжо Александр Кабанаў і Зміцер Андрасюк. Абураныя гэтымі затрыманнямі жыхары Берасця выйшлі напярэдадні на чарговы пратэст, удзел у якім узялі паводле праваабаронцаў да 300 чалавек. Падчас акцыі праціўнікі акумулятарнага заводу запатрабавалі адстаўкі Александра Лукашэнкі. Непаўналетніх асуджаных паводле антынаркатычнага артыкулу 328 крымінальнага кодексу амністуюць. Пра гэта ў інтэрв'ю тэлеканалу «Беларусь-1» распавяла намесніца кіраўніка адміністрацыі кіраўніка краіны Вольга Чупрыс. Захада будзе распаўсюджвацца на вязняў незалежна ад часткі артыкулу, паводле якой іх асудзілі. Я считаю, что в этом случае амнистия должна была примениться ко всем частям и ко всем возрастным группам.
То есть не только несовершеннолетние. Нужно все-таки и от 18 и выше. К ним тоже должна была примениться амнистия. Это акт гуманности государства. Сёлетняя амністыя ў сувязі з 75-годдзям перамогі над нацысцкай Нямецчынай закране каля 12 тысячаў асуджаных. Мяркуецца, што з месцаў адбывання пакарання выйдуць каля 2000 асобаў. Яшчэ каля 3,5 тысяч могуць вызваліць ад іншых відаў пакарання, апроч пазбаўлення волі. Для 6,5 тысяч асуджаных тэрмін пакарання могуць скараціць на 1 год. Мы бачылі такое ў Квентына Таранціна, а цяпер гэта жыццё ў час каранціна. У Вільні ўсе кінатэатры закрытыя, каб не разносіць каронавіруса. Але кінапрэм'еры на шырокім экране ўсё ж можна будзе паглядзець, не выходзячы з аўтамабіля. Выява транслюецца на плазму на паркоўцы, гук ловіш праз радыё ў машыне. Першы аўтакінатэатр з'явіўся ў Злучаных Штатах, пасля чаго забава стала папулярнай у цэлым свеце. У Літве ж патрэба ва ўстанове паўстала толькі цяпер, у часе каранціну. Мы стварылі онлайн-кінатэатр пад гэтым жа брэндам. Цягам апошняга месяца ён быў вельмі папулярны, але мы думаем, што людзі стаміліся заставацца ў 4 сценах і хочуць выйсці паглядзець кіно, прынамсі ў сваіх машынах. Ідэю з пэўнымі патрабаваннямі падтрымалі ўлады Літвы. Прагляд мае быць бяспечным. У кожным аўце не больш за 2 асобы. Вокны падчас сеансу мусяць быць зачыненыя. Сёння віленскі аўтакінатэатр адзін у Літве. Адсюль і шалёны попыт. Квіткі на ўсе сеансы на выходныя ўжо раскупілі. Гэта цікава, штосьці новае. Не кожны дзень ты можаш наведаць аўтакінатэатр. Гэта магчымасць выйсці, не сядзець удома ўвесь час ды зрабіць выхад максімальна бяспечным, наколькі гэта магчыма ў часе каранціну. Сейчас как не работает кинотеатры, так вот тут очень интересно будет, думаю. Сеанс разлічаны на 180 аўтаў, столькі месцаў на паркоўцы. Аднак у планах арганізатараў пашырацца. Цяпер вядуцца перамовы аб адкрыцці аўтакінатэатраў у Каўнасе і Клайпедзе. У Вільні ж фільмы будуць трансляваць таксама ўначы, цягам усяго лета. Юлія Лабанова, Ганна Русінова, Белсат. Малаколькасна, але ўсё ж правялі. У Гомельскім раёне арганізавалі ваджэнне сулы. Традыцыйна менавіта гэты мясцовы абрад пачынаў час моладзевых гулянняў на вуліцы на другі дзень Вялікадня. Адразу пасля літургіі ў царкве Святой Кацярыны ў вёсцы Гадзічава. Слова «сула» у вяскоўцаў азначала як сам абрад, гэтак і ўсіх яго ўдзельнікаў. Сула – дастаткова цікавы архаічны абрад, который захаваўся на тэрыторыі Падняпроўя, яшчэ з дахрысціянскіх часоў вядзе свае карані. І асноўны сэнс – гэта зноў-такі пачатак вясны, пачатак адкрыцця зямлі, аберагае вёску ад навальніц, ад стрэлаў, ад маланкаў перуна. Абрад сула для мяне ён як нешта такая частичка маёй родзіны, якой я ганаруся і нават у горадзе. Ён нават у гэты складаны для нас, беларусаў, год быў ўсё ж такі праведзены. Я лічу, што гэта добры знак для нас усіх. Спадарства, наперадзе прагноз надвор'я, а адразу пасля яго футбольны агляд, які падрыхтавалі мае калегі. Я ж з вамі развітваюся, заставайцеся з Белсатам.